Сябры, вітаю вас на топ-пляцоўцы медыапрасторы. Я журналістка Ларыса Шыракова, і сёння ў мяне ў гасцях праваабаронца, прававы інспектар прафсаюза радыёэлектроннай прамысловасці і, як у народзе яго называюць, адвакат дармаедаў. Вітаю, Леанід. Вітаю. Апошняя падзея, якая з вамі здарылася, гэта ўручэнне вам прэміі. Прэміі як праваабаронцу. Можаце распавесці, што гэта была за хто вам уручыў гэту прэмію, за што і дзе? Ну, на самом деле, да, вы трапно зауважили, что в бегучем году я отримал премию Французской Республики «Свобода, равенство, братство». И она так зовется. Это премия, которая вручается этим правооборонцам во всем свете. Это премия за оборону правов человека, да. Не только во Франции, але и по всем свете. В этом году на эту премию было вылучено 110 было заявок. 60 краін свету, і заўсёды на гэту прэмію выбіраюць 5 ці асобных праваабаронцаў, ці арганізацый. І ў гэтым годзе было адабрана 3 асобныя праваабаронцы, акрамя мяне праваабаронцу гэту прэмію атрымаў адвакат з Кітая, якога, дарэчы, урад не выпусціў на цырымонію ўзнагароджання ў Парыж. Мяне, дзякую Богу, мой урад выпусціў, я прысутнічаў на цырымоніі ў Парыжы, у дзень правоў чалавека, грамадзін Беларусі і прадстаўнік адной з краін Афрыкі. Ён таксама адвакат, ён там на мясцовым узроўні змагаецца з беднасцю, вось такія пытанні вырашае. Леонид, но не вы ж подавали заявку на отримание этой премии. Это вас вылучило. Вот как она на угол? Ну, эта премия, она была заснована еще далеко, у тым стагодзе, в 88-м годе того стагодзе. И она штогод присуждается вось 5 громадянам, тих, кто правоабаронцам, скажем, те организации правоабаронча. Вось, коли казать про сёлетнюю премию, то еще отримали 2 организации. С Колумбии, это организация, якая там змагаецца за тое, каб людзі не знікалі. Там як зранку выйшаў на працу, а вечары да хаты не вернуўся, на жаль, там крызіс не толькі з правамі чалавека, але і з кожнага штодзённая пагроза для праваабаронцаў жыццю і здароўю існуе. І арганізацыя, сумесная арганізацыя ізраільска-палестынская, якая працуе ось над гэтым крызісам, які існуе. Мяне вылучала мае сябры па правовой ініцыятыве, грамадскае аб'яднанне, у Гомелі ёсць аддзяленне. Яны мяне вылучылі на гэту прэмію, а потым я атрымаў ліст, электронны ліст аб тым, што мсье, банжур, мы вас віншуем, вы атрымалі гэту прэмію. Я ведаю, вы леталі ў Парыж, вы атрымлівалі там гэту прэмію. Вот што вам запомнілася такое? Што для вас было такое самае запамінальнае? Магаю, самае запамінальнае, гэта тая прамова, калі перед тем, как нас узнагароджвали, это была такая официальная церемония, багато людей, телебачення, преса разного шкалту. Так, вот мы у пятерых тут сидим, а публика стоит, не было места для сидения. Ну, это специально, адмыслово так зроблено. Церемония 10 годин длилась. И самое главное, то, что я почу с боку представника французского урада, то, что тих, хто Французская Республіка узнагароджує гэтай прэміі, усі гэтыя людзі, праваабаронцы, знаходзяцца пад абаронай французскай дыпламатыі. То бок, да, гэта было прыемна, гэта ў тым ліку, і я чуў, што я буду больш працаваць у такіх бяспечных умовах. Не дай Бог, калі штосьці са мной здарыцца, то напэўна я магу разлічваць на ў тым ліку на дапамогу французскага пасольства ў нашай краіне. Ну, і ў сувязі з гэтым тады будзе другое пытанне. Вось, што такое быць праваабаронцам у Беларусі? Вядома, што ў нас аўтарытарны палітычны рэжым, вядома, што ў нас масава парушаюцца правы чалавека. І вось, у якіх умовах вы працуеце? Ну, вось апошнія 2 дзесяцігоддзі я непасрэдна у складзе розных арганізацый я займаюся абаронай краіны, абаронай правоў чалавека, я не толькі на нацыянальным, але і на міжнародным узроўні. Калі так вось прабегчы хутка па гэтых 2 дзесяцігоддзях, то я памятаю не менш,
чем 7 вопшиков у офисе, где я працую, а так само по месту моего жыхарства. Я памятаю эти все вопшики один до одного. Я памятаю провокации, я памятаю все то, что на адмысловых сайтах спецслужбы пишут про меня. Да, можно сказать, что это такие психологичный тиск, и все памятают эту гучную справу, когда была провокация с криминальной справой по подозрению в том, что именно я 10 там распоўсюджваў материалы порнографичного склада. И вам погрожало криминальный переслед, так? Там реально погрожало, уже, когда бы с теми компьютерами, которые забрали дома, и на месте працы всего было 8 одинок забрано, как, у якимсь из них нашли эту порнографию, эксперт сказал, что да, то это бы реально было позбавление воли, или, на жаль, те, кто заказал эту провокацию, опамятались, коли памятать, это был год президентских выборов, подеи тычились весны, а осенью были президентские выборы. Тогда, как ведаете, в нашей стране президентские выборы проходят завсёды без политических вязней. И, конечно, я бачу тут якую-то такую взаимосувязь. Тогда и Беляцкого, видимо, дотерминово выпустили из тюрьмы, и Статкевича так само. Вось. И, наверное, урад вырешил, что что Удаленко будет новый политвязень, да, и дякуючи этому, замовца этой провокации отмовився от своих планов. Але, магчыма, гэта было зроблена не толькі для таго, каб вас рэальна прыцягнуць да адказнасці, але і проста патрапаць нервы, проста дадатковы псіхалагічны ціск, што называецца. Вы памятаеце, я займаўся справай гэтага Александра Грунова, якога пакаралі смяротным, якому прысудзілі смяротнае пакаранне. Тады мне ў скрыню дасылалі лісты не толькі ў той жа вечар, калі Бориса Немцова забілі ў лютым 15-го года ў Москве. Уже зранку в моей скрині лежало это видео официально с питанием, как тебе подобается. Так само я отримав листи с погрозой не только до себе, але и невідомий зловмислик питав, коли 100 ножевых ранений, 120 моему сыну, коли подъезда хтось нанесет, и буду я забойцю своего сына боронить у ОАН. Это, конечно, такий психологічний тиск, каб спинить мою деятельность. И, але вы свою деятельность не спинили, вы протягиваете заниматься обороной права человека. Вот чому? Ну, я казав, ще раз повторю, скажу об тим, що оборона прав чоловіка для мене вже стала таким ось сенсом, напевно, моєго життя. Тому що я казав мені, після отримання диплома юриста, після скінчення університету, я був простий юрист, не діда. До 2000 года я был юрист, я працавал на разных предприятиях в якости юрисконсульта, консультовал по таких питаннях, по господарчих, не больше за то. Але потом я скончил курс по правах человека в Варшаве адмысловы, утянулся в правооборону, познайомился с ведомым белорусским тогда правооборонцем Борисом Зводским, который, на жаль, уже от нас сошел, але его дом прав человека его имя носит у Вильни. Это мой наставник, якому я еще кажу раз дякую лесу, что он мне вось познайомил, и я зразумел, что такое правы человека, как их можно боронить эффективно, в том лику и на международном уровне. И, вертаючись все-таки до моего питания, это вы рассказали, как вы утягнулись в эту справу, але чему, не глядя на все то, что вы перелічили, погрозы, и психологический тиск, и судовый переслед, не глядя на все это, вы в этой теме, что вас так мотивует? Ну, что мотивует? Складано сказать, что является мотивацией, потому что, відомо, праця правоохоронців, она завсёды такая неблагодарная, не только с боку уряду країни, а или с боку особных людей. Коли отримливается допомогти тому чи іншому человеку, вот это и есть головная мотивация. Особливо, коли эту перемогу можно отримать непосредственно тут, у национальном суде, у суде первой инстанции. Коли я иду и отримлю перемогу, вот это и есть головная мотивация. Так?
Ми правоборонці, хто ми? Ми працюємо над реформуванням, у тим ліку правової системи, над реформуванням законодавства, практики його применення. Для чого? Для того, щоб усе це відповідало міжнародним обов'язкам країни в галіні правового чоловіка. Наша країна має певні обов'язки на міжнародному зровні, але вона не спішається їх виконувати вельми довгий час у нашій країні, не побоюсь гэта слова, у моїй країні. Чиновники з правами чоловіка поступають так, як вони гэта лічать мэтазгодным, а не так, як гэта прапісана ў міжнародных дамовах. Я ведаю, што шмат гадоў супрацоўнічаеце ці як з камітэтам па правам звяртаецеся ў камітэт па правах чалавека ў пры арганізацыі Аб'яднаных Нацый, так званая КПЧ ААН. І у сувязі з гэтым пытаннем, скажыце, калі ласка, з чым можна звяртацца ў гэту арганізацыю, хто можа звяртацца ў гэту арганізацыю, з чым вы звяртаецеся, з якімі менавіта правамі, з парушэннем якіх правоў вы звяртаецеся, каго вы прадстаўляеце і якія вашы вынікі? Ну, по-перше, треба пам'ятати, що наша країна є учасницею міжнародного пакту об громадянських і політичних правах. Менавіта громадянські і політичні права ми і боронимо у комітеті ООН по правах чоловіка. ААНовська система оборони прав чоловіка, вона предугліжує не тільки комітет по правах чоловіка, але й інші комітети. У тому віку, наприклад, комітет по дискримінації жінчин, куди так само можна звертатися, коли є порушене право у сувязі з тим, що чоловік з'являється жінчиною. Так? То бок є інші різні комітети в ООНовській системі, треба це пам'ятати, але комітет по правах чоловіка – це головний такий комітет, інструмент, яким ми ефективно, на мій погляд, користуємося усього. З початку того моменту, коли наша країна отримала можливість, підписала, ратифікувала факультативний протокол до міжнародного пакту, і ми, громадяни Білорусі, отримали право у 1992 році, бачите, 25 років тому ми, білоруси, отримали право після вичерпання усіх внутрішніх сродків правової оборони скардиться непосередньо, ну, на міжнародний узровень, у Женеву, комітет по правах чоловіка. І ось того моменту там зареєстровано неде каля 300 скаргів білорусів. Перші скарги були у 90-х годах, це Михаїл Пастухов, відомий білоруський юрист і правоборонця. Да? Непосередньо ви у яким годі почали, тобто агулом за 90-х годів неде 300, з Білорусі 300 скаргів? Усього зареєстровано. Ваш унёсак. Ну, одна траціна скарг, гэта непасрэдна, да, выйшлі з майго працоўнага стала. Я памятаю першую скаргу, якую я пісаў, гэта як першы пацалунак, прабачце, з дзяўчынай, да. Мне зараз сорамна за гэтую скаргу. Тым не менш, і разгледзілі і ўсталявалі вось факт ліквідацыі ў судовым парадку грамадзянскіх ініцыятыў Гомельскага абласнога грамадскага аб'яднання, да. Вось права на асацыяцыю было парушана. Ну, а, конечно... Сегодня уже глядеть сверху вот на этой подеи, я скажу, что вельми шмат было скаргов по разных правах, по порушению разных прав, как я уже сказал, и право на життё, и право не подвергаться катаванням, там, и право на ассоциацию мирные сходы, право принимать удел про выборы у державным керованием, тем лику и есть кейс Леонид Судоленко супрот Беларуси, где усталевано применение до мяне дискриминации по палітычных матывах, што даволі рэдка бывае. Ну, гэта падзеі тычацца выбарчай маёй кампаніі, калі я ішоў кандыдатам у парламент. Колькі паспяховых гэтай справы атрымліваецца са 100? Колькі факты атрымалі пацверджанне? Так яны амаль усё там малы працэнт непрымальнасці. Ну, калі камітэт выносіць рашэнне аб непрымальнасці, ну, з гэтай колькасці 2-3 скаргі толькі непрымальныя. Усе астатнія гэта ўсталяваны парушэнні па ўсім астатным гэтым скаргам. Вынік усяго гэтага? Калі грамадзянін скардзіцца, камітэт, калі рэгіструе гэту скаргу, ну, признає її приймальною для того, щоб її розглядати, накеровує у Раду, білоруський бок тягом 6 місяців чи 180 днів дає відказ по сутності. Навіть коли він не дає відказ для скарги, немає ніякої небезпеки, тоді урад приймає аргументи, які непосередньо викладені у скарзі того чи іншого громадянина. І коли пройшла така комунікація поміж державою, ахвярою і комітетом, тоді скарга лічиться готова до розгляду.
ряду і становиться у чергу к розгляду. Термін розгляду складає недзе 3-4 роки зараз. Да, доволі такі, достатково такі велі, протяглий термін. Але ж, бачите, більш чим жихари 180 країн світу мають право скардитися в Івановський комітет. І скардяться. І тому, звісно, є певна черга. Звісно, більш пріоритетним для жихару інших країн, у тим ліку країн постсовєтського такої простори постсовєтської, да, з'являється Європейський суд у Страсбурзі. Да? Але наша країна, на жаль, не з'являється удільницею Європейської конвенції. Тому наші громадяни не мають... І наші громадяни, зрозуміло, одиною, до речі, ми з'являємося одиною країною у Європі, громадяни якої позбавлені непосередньо махчимості боронити свої права у Європейському суді по правам чоловіка, там, де більш ефективний механізм. Тому що ми відомо, як білоруський урад ставиться до тих рішень, які приймаються. Вони просто їх ігнорують. І я ось зараз... Не далее, як у Кастричнику, присутничав у Женеві під час розгляду докладу білоруського уряду. До речі, це була історична подія, так? Тому що Білорусь упершиню за 20 років справоздачилася, офіційна Білорусь. Офіційна Білорусь справоздачилася. Да, виконанні міжнародного пакту на території нашої країни, да? Розповідайте про це. Ви були непосередньо від громадянської супольності, так? Да, я приймав удел. Автором альтернативного докладу, так званого. Ну, це альтернативний доклад. Готовили, коаліція готувала правооборонних організацій, так, і ось правооборонці представляли, білоруські правооборонці представляли свій пункт глядження на ту і ті іншу проблему з порушенням правов. У той бок, як офіційна делегація казала, об тим, як добре у нас все виконується, і у нас нема проблеми з правами чоловіка, але як тільки починали говорку про смертне покарання, про відмову реєстрації шматліких асоціацій створених, про те, що тотально порушує правонамірні сходи, на виказування, міркування, в тим ліку право на життя, то, звісно, аргументів у складу білоруської делегації було все менш і менш. І врешті-решт ми почули, що ми будемо з вуснов глави білоруської делегації Юрія Амбразєвича, ми почули, що наша білоруська країна вельми молодая демократія, по гэтому ми покуль будемо жити по своїм внутрішнім законодавстві і не лезти в нашу країну со своїми стандартами і шкалту своїми правами чоловіка, це двойні стандарти, так лічить білоруські. А як ви лічите, чому вони все ж таки першу за 20 років почали справоздачитися? Ну, віддаєте, що зараз у всьому світі відбуваються вельми хуткі переміни. Ми з'являємося свідками історичного моменту, коли, наприклад, Росія проявила агресію, воєнну агресію до України. Ми відаємо події, кримські події, події Донбаса, Донецька, Донбаса. І, звісно, світ на все це не може без кінця назирати. Заплющувати, да, і вводить санкції. Звісно, Білорусь, як країна, яка знаходиться поміж Заходом і Сходом, повинна шукати своє місце під цим сонцем і класти яйця в одну корзину російську, корзину, я підкреслюю, у корзину свого сходнього сусіда. Це, ну, недальновидно. І я лічу, що є розумні люди в раді нашої країни. Да, можливо, вони покуль не можуть цей розум використовувати так, як і потрібно, на користь держави. І вони зараз шельмують багато по яких питаннях, да? Але ж я не скажу, що це люди дурні, пробачте, да? Вони розумні. І ось шукають вийстя. І хтось ж підказав, в тим ліку президенту, що треба і на Заході шукати у тим ліку союзників, у тим ліку отримлювати можливість, ті ж кредити отримлюватися від міжнародних фінансових інституцій європейських. До речі, я не пам'ятаю хто, але некий чиновник огучував, що Білорусь за того, що нема мораторії і не відмінено смертне покарання, губляє там мільйонні лічби, називались... Відомий бізнесмен сказав, відомий попче, якого арештовували, Прокопєння, да, пробачте, це сказав Прокопєння, да. Бо просто Білорусь не може удільничати у многих грантових програмах, тому що у її заховується смертне покарання, так? І ще раніше об цьому казав мій наставник, якого я вже тут у нашій розмові вспоминав, Борис Звоцков, казав, не пойде серйозно
серьезный инвестор, не пойдут великие гроши в ту Украину, где не працуют законы, где не працует право, где национализировать могут у любой момент твою власность, как это было с гомельским Спартаком. Было ваше, стало наше. Да. Поэтому хіба пойде якийсь разумный инвестор с великими грошами. Так, вот это питание, они и лежат, тема права человека, она близко до тих великих грошей, да, которые могут прийти в Украину, а могут и не прийти. И по этой причине мы бачим певные изменения. Белорусский урад врешті-решт прийняв у 2016 году, два года тому, национальный план, так званий, по правах человека на ближайшие три года. У тим ліку одним из пунктов, там є звісно 100 пунктов, одним из пунктов якого позначено вивчати претензії білоруських громадян, з якими вони звертаються у комітет по правах человека. Добре, вельми добре, але я не бачу ніякого руху. Як вони вивчають ці претензії? Ау, я кажу, ось, я вам можу підказати, з якими претензіями люди звертаються туди, але у мене ніхто не питає, ніхто з правооборонцями не зустрікається на одних пліцовках. Влада нас лічить ворогами, заміжними агентами, як це у Росії відбувається. Але ми лічимо, що ми правооборонці, ми в першу чергу працюємо над реформуванням своєго законодавства і практики. Його применення для того, щоб держава як менш порушала права кожного. Тому що права – це не те, що ми повинні просити у держави. Права чоловіка належить кожному від народження. Ніде, апроч Білорусі, не використовується смертне покарання. Що ви думаєте на цей конт? Є ніяка позитивна динаміка, ніяка така? От ви бачите ніякі прикмети, що нарешті і Білорусь долучиться до усього світу і перестане практикувати эту дикунскую практику? Мы, правоборонцы, бачим, як у тим чи іншим годі за апошні часи, так Беларусь ставиться до гэтай теми. Калі раней улада казала і спекулювала гэтым референдумом, який, до речі, референдумом 96-го года, який, до речі, носив рекомендаційний характер. На яким ставилось питання? Да, на яким ставилось питання, і там звыш 80% громадян виказалися, як бытцем би виказались за смертне покарання, то в этом году, например, я на одной из встреч приезжал посол Великобритании, я был в качестве эксперта на тему смертного покарания запрошен, и там уже с устного депутата Палаты представников, тем больше начальника этой, старшини этой комиссии по правам человека, гучала личба неже 55-53%, то бок уже менш. Яны нават чиновники разумеют, что уже менш. Але мы лічим, что вакол гэтай темы смертного покарання, где великая гульня, великий торг. И улада продаст, подорожай продаст гэтай тему, тому что калі у нашей краіне сьогодні буде призначаться новый референдум, то треба перник и для усходу, и для заходу, и для внутреннего споживца. Так вот, одним из перников для заходу, магчыма, и будет з'являться тема мораторія на смертне покарання. У вас є спеціалізація певна, гэта ви часто займаєтеся справами так званим працоўнае права, працюєте у галіне працоўнага права. І що можете сказати, наколькі... Я ведаю, что отстоять правы человека у суде по неким порушению громадско-политических прав вельми тяжко, але насамрэч не вельми тяжко, а и магчыма реально отстоивать працоўныя правы у суде. Ці так гэта? У складе незалежного профсоюза РЭБ, где я працюю апошнія 15 год правовым инспектором працы, так, доводилося шмат у яких гучных і менш гучных справах удзельнічаць. І я скажу, що завсёды мы отримливаем перемогу. Вельми мало... Калі порушается працоўное законодавство. Да, калі порушается працоўное законодавство, починаючи от нестачу якихсь крамах, ось, и сканчиваете вытворчими травмами. Да? До нас идут люди по разных накірунках. Когось-то звольнили неправильно, комусь-то при звольнении не дали кончатковый разлик, когось-то вот починок, когось-то наймальник не отпускает контракт на 5 год, и на отворот с кем-то наймальник не протягивает працоўные отношения. Ось. Але
сярод таких гучных справ я сказав уже, что коли ішли раней люди особно, то в гэтым, наприклад, годзе люди пайшли цэлымі мануфактурами. Можна вспомнить гэты молочную мелкавіту, гэтую, калі 204 адказчыка, можна тлушчыкамбінат вспомнить 54 адказчыка. То, что столько людей звертаются у незалежный профсоюз, про что гэта сведчыць? Это эфектыўнасці нашай працы ў першую чаргу, тому что, ну як я павінен бы рэагаваць, калі, наприклад, па тлушчыкамбінату я представляю 8 из 54 адказчыкаў, і тут устае одна жанчына і звертаецца до суда, я тоже хочу, каб мяне бараніў незалежны профсоюз. А суд каже, ну так я вам гэта і не забараняю рабіць. Ну, прабачу, вось гэта вось ёсць вышэйшая адзнака, калі непасрэдна ў працэсе чалавек бачыць, як я бараню, і побач сядзіць працаўнік афіцыйнага прафсаюза. І чалавек кажа, я не хочу, каб мяне баранілі тыя, я хочу вось гэтых. Ну, вось гэта самая лепшая адзнака нашай дзейнасці. Я ўже казав і кажу пра гучныя гэтыя справы, калі мы таго ж Александра Клімова 4 года зіму. Адна з такіх балючых тэмаў для нас. Гэта вытворчая траўма. І я ведаю тэндэнцыю, як журналістка неаднаразова рабіла матэрыялы, калі чалавек на прадпрыемстве атрымлівае траўму, прыходзячы начальнікі там і пачынаюць угаворываць чалавека, каб ён напісаў, што ён у гэты дзень быў у адгуле, што ён атрымаў там дома на лецішчы ўпал. Вось, і скажыце, калі ласка, ці звяртаюцца да вас это з гэтым, ці заўважаеце вы вось такое паводзіны непрыстойнае паводзіны, скажам так, кіраўніцтва прадпрыемства дзяржаўных. Вельмі багата такіх кейсаў. Я ўжо казаў пра гэта Александра Клімова. У гэтым годзе мы ў Нарэчыцкай лесапілкі Геннадзія Літвінава абаранілі там, дзе наймалі. Літвінава вы абаранілі хутка, а Клімова 4 гады, ну, у Клімова там врачы не хацелі прызнаваць вялікую, ну, утрату працаздольнасці, поэтому там было некалькі судовых этапаў. Спачатку мы пайшлі, каб даказаць ступень страты працаздольнасці, а потым мы ўжо даказвалі факт працоўных адносінаў. А ў, напрыклад, у кейсе ці ў справе Літвінава, да, нам таксама прыйшлося даказваць і на працоўныя адносіны, і ступень траўмы адразу яму паставілі, ступень страты працаздольнасці яму адразу. І тут не было такога працяжнага суду. Да нас нават шахтёры з Салігорска звярталіся, там таксама вось як вы кажаце, ён хрыбет паламаў, а там у шахте яго падымаюць і ўгаворюць, і ён кажа, піша, што на лецішчы з другого паверху упаў. Але потым мы адматалі гэту сітуацыю назад з гэтым шахтёрам. Ніколі не трэба ісці на паваду свайго наймальніка, таму што для наймальніка ўжо ніхто. Як толькі вы вылечыцесь, не дай Бог, пасля траўмы, вас ўсё роўна выкінуць на вуліцу. Ці ў сілу таго, што вы ўжо не здольны тую працу выконваць, якую выконвалі, ну, у сувязі са стратай свайго здароўя, ці па іншых прычынах. Не дай Бог, яшчэ калі чалавек становіцца інвалідам, дык наогул інваліды наймальніку не патрэбны. Наймальніку патрэбны людзі, якія будуць працаваць. Па гэтаму не трэба разлічваць, ісці вось на гэтыя ўгаворы. Той жа Манкевіч са Светлагорска, памятаць, праз 3 годы толькі змог даказаць, усудзіў там ліку з нашай дапамогай вытворчую траўму, калі ўжо стаў інвалідам. А ў той час жа ён не думаў, што ён стане інвалідам, прабачце, да? Па гэтаму не трэба ісці і трэба рабіць усё па законе. І тады ўсё будзе добра. Калі чалавек не можа сам гэта зрабіць, ну, трэба звертацца ў тым ліку ў наш прафсаюз. Мы будзем дапамагаць кожнаму, хто згубіў сваё здароўе на працы. Леонід, я ведаю, што ёсць зусім безнадзейныя справы, гэта не падаўжэнне кантракту, так? Ну да, на жаль за час існавання так званай кантрактнай кароткачасовай. Ну чаму больш? Наогул гэты дэкрэт прэзідэнта з 99-го года, ўжо 19 год, а з 2003-го пачалі масава пераводзіць. Наша краіна таксама, бадай, адзіная краіна ў Еўропі, дзе ўсе работнікі, незалежна якую яны пасаду займаюць, ці яна працуе на кароткачасова, ці яна працуе гэтай гардзяробшчыцай, паліто здымае у якойсьці сталоўцы, ці чалавек працуе дырэктарам завода, усё роўна з ім працоўныя кантракты заключаюць. Таксама гэта такая вось часовая занятасць, яна не вядзе да стабільнасці ў працоўных адносін. І, канешне, калі чалавека звальняюць па сканчэнню кантракта, ён нічога не зможа зрабіць. Я яскравы таму прыклад, мяне ў 2006 годзе бацьку траіх непаўнагадовых дзяцей выкінулі, лепшага тут слова не прыдумаеш, на вуліцу.
То бок не протягнули контракт, я дошел до Верховного суда, и наймальник пришел в Верховный суд и сказал, коли на мое питание, кто вам дал право не протягивать, декрет президента дал мне такое право, почули мы в отказ. Вы отмовляетесь от этой справы, вот коли люди приходят с вас такими кейсами? Я думаю, что сразу, что нема никакой судовой перспективы и приводят. А, и не варто людям звертаться, так? Ну, куды звертаться? Ну, коли только наймальник не порушил процедурные моменты, различился, там, и приказ, ознайомил, коли он все этой формальности выконал, то нем практика белорусского суда, не ведая ни одного приклада, коли б того ти иншого, звольненного по працовному контракту, суд обновил на працу. Нема такой практики. Поэтому я сразу людям кажу, я людям не обещаю золотых гор, коли я не смогу это сделать. Так а как тогда змагаться с этой контрактной системой? Ну, например, коли у контрактной же системы есть інший бок, коли с тем іншим работником на 5 год заключать контракт, а завтра ему пропоновали работу у 2 раза выше. А он не может звольниться. А он не может звольниться, и тогда кабала отримливается. Вот в таких выпадках тут есть механизмы. Есть. Мы подсказываем, да, знайти порушение с боку. Как звонится, да? Да? И потом по своему потребованию. И еще в кишеню себе покласти 3 среднемесячные. Справа, вот справа лютого этого года Хальч, например, коли Пцушковой фабрики не звольняли этих рабочих, и они пришли до нас, девчата, 8 девчат пришли. И мы все обязали наймальника звольниться, потому что были порушения. Про департамент инспекции по праце мы доказали право порушения працовных прав. И по 3 среднемесячных и меньше их взяли. Спогнали же их, так спрацедавцы. Такая практика есть. И я завсёды кажу, николи не спешайся, каждому работнику кажу, николи не спешайся признавать свою поразу. Завсёды есть махчимость для того, как заявить претензии у темлюку и у судьи. А лишь, ну, коли нема никакой перспективы правовой у тим тинчин кейс. Не варто исти. Ну, я тогда кажу человеку просто, что тут вы ничего не зробите. Угу. Вы бароните только сябров профсоюза. То есть любой человек, коли он хочет до вас вернуться, он мусит уступить в профсоюз Рады электронной промысловости. Ну, конечно, мы завсёды тлумачим, что вступать, не вступать в ту или иную ассоциацию, в том лику у нас незалежный профсоюз, это право каждого человека. Уступить, выйти. Але коли человек уступает, так, мы просто рекомендуем, коли бачим, что без треба идти в суд, и в суде бороне человека, для того, как я мог представлять его интересы, працевать на его користь, как адвокат, мы рекомендуем человеку вступить в наш профсоюз, что и дает мне надалей право быть его представником, ти адвокатом у суде. И, конечно, по таких кейсах мы працуем и, скажем, вельми эффективно, потому что, например, той же сирота, зречицы, круглый сирота, с якого держава потребовала гроши, летом бегучего года, и немалые гроши, так, уступил в наш профсоюз, я представляю его интересы, мы отримали перемогу в суде первой инстанции. Чи той же человек, якому наймальник в речице в водоканале не заплатил пенсию за 5 год, потому что не ведал, что у него эта пенсия льготная. Днями решение суда вступило в законную силу, и ему за 5 годов с хвостиком будет выплачена вот эта пенсия. Ну, это не такая мелочь, там, коли 8 тысяч доляров, это уже не такая дробь за 5 годов. Уявляете, отримать за 5 годов одразу пенсию. Поэтому вот такие приклады. Я про что? Что эти люди уступали в профсоюз для того, как я боронил их у суде. Леонид, але это люди пероважно, да, там, может, сирота и не, але пероважно не находятся в профсоюзах, у своих профсоюзах, на своих предприемствах. Чому ты профсоюзы их не боронить? Ну, я казав, я ще раз повторяю, що ті профсоюзи, вони цілком залежні від виконавчої влади. Вони пальцем не пошевелять, коли не буде команди зверху. Наприклад, по той же справі у Хальче приїхав представник офіційного профсоюзу і став боронити наймальника від роботників. Уявляєте? Наймальників. Від роботника наймальника боронить. А гэтыя рабочие платять у нёскі у складах гэтага профсоюза. А представник приїхав і боронить їх від наймальника. Наоборот.
ну, то бок, для них он з'являлся прокурором в этом процессе. Да, это парадоксальная ситуация. И поэтому, например, я сегодня вот только из суда по ликерце, гучная такая справа, где богато горелки пропало. Так, и все эти люди, которые уступили у нас в профсоюз, они одночасово з'являються и сябрами іншого профсоюза, например, того работников сельскохозяйственного якоїсь там накірунку. Да? Але нас это не бентежить, нас не цікавить. Их політичная и социальная, и якась принадлежность до інших профсоюзов. Но мы бороним усіх, хто приходит до нас. У нас стало багато у СМІ, стало багато з'являтися інформації про певне зловживання статусом, як зловживання? Зловживання уладами, от тим статусом сім'ї, яка знаходиться в соціально небезпечному стані. Що маю на увазі? Після видання декрета номер 18 об додаткових мірах оборони дитяти і... Нагадайте мне, конец это декрета. Социальной обороне, да. Угу. И в связи с этим ситуация изменилась, ситуация неяк накалилась. И вот этот статус, каждая семья стала уже вот домоклов меч с семьи, которая находится в статусе социально небезпечен. Домоклов меч повис уже над, видите, десятками тысяч белорусских семей. Что вы можете про это сказать? Вот реально сутыкаясь с такими кейсами, коли без дай причины просто погрожают поставить семью на сопль або забрать дитяти. Да, эта проблема на самом деле існує. Коли раней, в ранейшие годы эта проблема, это 18-й декрет тычился только тех семей, ну, есть такие домы семейного типа, там, где, например, батьки берут детей, сирот, да, им держава доплачивает гроши, и они живут там 10-12 детей, живут там и выховывают этих, росте выращивают этих детей. И там держава контролировала, потому что она реально давала гроши там, и немалые гроши за каждое дитя, да. И я лечу, что в таким выпадку держава мало права, мела права вмешиваться. Ну, как минимум, ажыццяўляць якісьці контроль, типа целевому призначению використовують батьки гэтыя гроші. Але тепер стали тероризировать уже біологічних батьков. Ось, да? А зараз, я кажу, у гэтым годзе пайшла новая тенденція. Нават сёлета. У гэтым годзе гэта гучная справа Наталі Белай, гамельчанкі, якая приехала з Лельчыц у Гомель. І як тільки, ну, яна сама виховує дитя, дівчинку, з батьком у разводзе. Як тільки вона згубила працу, праз два тыдні ёй пришла напоминалка об том, что даем тебе певный час, как ты працаулаткавалась, инакш наступный крок – это СОП, социально небезпечное становище. А за им и отбирание дитяти. А за им отбирание дитяти. Вот. И, конечно, эта женщина напужалась, и она пришла до нас за допомогою. Ну и мы такую вот гучную кампанию провели, у тим ліку судовых этот процесс, и врешті-решт чиновники от ее отстали. Тому что, ну, насамрэч, у гэтым кейсе я убачу, что чиновники, по-перше, по-розному на розных узровеннях трактуюць положение гэтага декрету. То есть, як им гэта зручно трактовать, ну, пробачьте, ну, право працаваць и не працаваць, гэта належыць, выбирая кожны грамадзянин сам для себе. Галоўна, каб дзіця не было беспризорным, так? Вось и все. Трактуюць и, атрымліваецца, злоуживаюць. Злоуживаюць, тому что, насамрэч, у гэтым кейсе Наталі Белай было прямое вмешательство в особистое життё конкретной семьи, тому что... Это же... была загадчица дитячего садку, который наведывала дочка. Да, так. Почалось все от этой загадчицы, потом оно перескочило все на уровень уже районного отдела адукации, и мы подали зыск супроти этих чиновников двух установ, так, с потребованием моральной шкоды. И хоть этот суд не задоволил это потребование, полечил, что тут не было причинено моральной шкоды, а лишь... Лех, это будет добрый урок для всех остальных загадчицов в садку, которые захочут зловжить своим правом. Давайте, давайте вспомним той Лоевский кейс, когда трехмесячное дитя у мати забрало, эту трагедию для семьи. Ну, нехай той батька, он же не... это семья, ну, батька зловживая, але... Это ж, ну, зловживая алкоголем, але ж он не з'являвся родным батьком этому дитя. Он просто, ну, сужитель, эта женщина жила с сужителем. И это з'явилось подставой для того, как забрать... Да, вот забрать это дитя. Ну, там и были полные проблемы такого...
А соціального характеру не було гарячої води у хаті, де газу. Але ж, пробачте, мої батьки годувалися без гарячої води. Я так само вирос у сільській місцевості. І перший раз воду з крана, напевно, випив у 18 років. І воду подогрівав собі на керогазі, щоб помити ноги чи шию. Так? І вирос, і нічого страшного не здарилося. Так? І як, ровним чином, як виростають усі діти у сільській місцевості. Так, і гэта, конечно, у гэтым кейсе чыноўнікі Лоеўскага райвыканкаму, яны тут таксама перастараліся, і я я пісаў скаргу на карысць гэтай сям'і, адназначна паставіў пытанне, што братцы, канстытуцыя дазваляе забіраць дзіця сям'і толькі паводле судовай санкцыі. Пакуль рашэнне суду не ўступіць сілі, вы не маеце права забирать дитя. А тут что мы бачим? Забрали дитя, а потом вспомнили про Конституцию. Так? Ну, дякуючи Богу, обошлось без судовых этих тяжбов. Чиновники одумались хутко, розглас пошел великий, там и церква допомагала, и ротари Крулуб, да, из Мински, дякую им, вельми багато допомог. И люди допомагали, гроши збирали. И проблема конкретной семьи вырашилась. И, конечно, честно признаться, коли вось бабуля этого дитяти и мати этой дочки Лоевской, да, этой семьи, когда она перед Новым годом заехала к нам в офис, привезла скринку такую меда натурального, подякувала, конечно, очи были у меня мокрые. Леонид, вы в 17-м году, у вас такой титул неофициально появился, адвокат дармоедов. Скажите, зараз знову, 18-й год было все тихо, зараз знову эта тема актуальная? Ці звертаются до вас так званые дармоеды по оборону? Я зрозумів ваше питання. Да, 17-й год пройшов під знаком декрета об так званому номер 3 про дармоєдов. Да, і насамреч я вельми багато допомагав тут і скарги писати, і влада дала таку неофіційну мені таку мінушку, да, адвокат дармоєдов. Да. Некоторі кажуть, що це бренд, за який ти, що повинен у владі доплатити. Я ніколи не відмовлявся від цієї мінушки і кажу, що та редакція декрету, ось, змінена, яка ось буде дзейнічаць з 1 студзеня будучага году, да, яна ўжо не ўтрымлюе такой абавязковых такога падатку, да, пісем так званых шчасця. Ага. Але яна все равно ў гэтую базу занеслі тых жа 500 часова непрацуючых, якіх улада ўжо назвала не дармаедамі, а называе незанятымі в эканоміцы. Але мы юрысты, мы правазнаўцы, адмыслоўцы ў галіне права кажам, уладзе. Нема нідзе юрыдычных такіх тэрмінаў, як чалавек не заняты ў эканоміцы. Таму што ягонае права працаваць ці не працаваць? Па-першае, працаваць ці не працаваць, гэта мы асабіста кожны з нас сам для сябе вырашае. А па-другое, купляючы сёння ў краме булку хлеба, я 18% ад кошту булкі хлеба уже прыняў удзел у эканоміцы, да? Я уже заняты в эканоміцы, таму што 18, напрыклад, маіх капеек уже ў дзяржаўную кішэню дзяржава паклала праз ускосныя падаткі, праз НДС, праз акцызы. Ды куды не пайдзі, пошліны трэба паўсюль плаціць, зямельныя пошліны, пошліны на рухомасць, ну паўсюль. І, канешне, ўлада вось тую хвалю пратэстную збіла, да, збіла. І зараз, як яно будзе, цяжка сказаць. Да вас пакуль не ідуць дармаеды, ну, бо яшчэ няма ніякіх санкцый супраць іх. Першая ластаўка мае магчымасць прыляцець у лютым 19-го года, і тады будзем глядзець. Але да мяне ўжо асобныя грамадзяне звяртаюцца, асабліва тыя, якія з'яўляюцца ўласнікамі жыллёвых памяшканняў. Таму што, напрыклад, да мяне звярнуўся фрылансер-праграміст, які не працуе на наймальніка, але ён, у яго ўсё добра, ён зарабляе грошы, працуючы на ізраільскую, у тым ліку, кампанію. І ён кажа, што яго вызвалі ў гэту дармаедскую так званую камісію па цэнтральнаму раёну Гомеля, ды ставяць пытанне: парень, хлопя, давай мы тебе будзем працаўладкоўваць, прапануючы ў дворнікам. Уяўляеце, у яго даходы калі недзе 3000 баксаў у месяц, а яму дворнікам працуюць за 300 рублёў беларускіх, працу прапаноўваюць. Ён не пайшоў на гэту камісію і сказаў: паглядзім, што атрымаецца. І калі ён пойдзе да канца, то вось гэта будзе першы, так, першы, а можа ўжо і другі, таму што першы туніяцкі суд ужо прайшоў у 17-м годзе, якія мы правілі, я лічу, вельмі эфектыўна. Першы ў новай рэдакцыі. Першы ў новай рэдакцыі, да. І гэты суд менавіта зноў жа пройдзе ў Гомлі. І мы будзем даказваць, што патрабуючы ад гэтага ўласніка трохпакаёўкі ў Гомлі аплату камунальных паслуг у 5 раз больш, чым яго суседзі, якія заняты ў эканоміцы, працуюць за 200-300 рублёў, дзяржава прымяняе дыскрымінацыю да асобных грамадзян.
Леонид, і що ви параєте вот, людям, які вони будуть знову листи щастя отримувати? Да, листового щастя не буде. Держава буде тільки обкладати власників мою нерухомості, обкладати ага. Это, что вы параете? Хочешь продавать коммунальные послуги, причем в аду продавать уже проз месяц, а тепло только с осени 2019 года. Я раю ага. Никому не спешаться ничего платить. Так. Коли ласка, отримаете жировку за лютый, так. Оплатите то, что вы лечите, как и ранее, те послуги, как и были. А все, что свыше, коли ласка, не платите и накапливайте это. Так, и? И что? І повністю в суди доказувати, що я приймаю діло. Масове, ви закликаєте до масового звороту у суд з такими кейсами, так? Я покуль нікого ні к чому не закликаю, кожен вирішає сам для себе. Але я раю кожному, не спішайтеся, тому що у тим годі ми бачили, що держава відступила і вертала потім назад. То есть вы думаете, коли знову гэтыя дармаеды пойдуть на улицу, держава знову даст задний ход? Ну, так? Бачите, конечно, вось, был первый тунеядский гэты процесс у Гомеля. А как у інших регионах суды так само закидали? На жаль же, не закидали. Поэтому я не лечу, что белорусы усилили свою залежность от державы, гэты працоўныя тыя ж контракты, дети 10 учатся. Да и наогул, белорусы ж памеркоўны народ, а может так и треба. Да? Але, тым больш, памеркоўнага белоруса, коли в 18-м годе прижалили, там щастя. І коли це було масово, білоруси не витримали і вийшли на вулицю. І коли тут так само, ті самі люди, так. Як я казав у тим годі, за моєю спиною стоїть півмільйона тунеядців. Так? Mm-hmm. Тільки повстає одне питання. Коли, наприклад, у сім'ї три чоловіка, два пенсіонери, один не працює, то як ця комуналка буде налічуватися? 33 копійки будуть видергувати одну третю, так? І будуть пропонувати йому на 5 помножати і сплатити ті як. То Бог нема механізму. Ну, знову ж, як той часово не працюючий, ці не зайняті в економіці, як він буде користатися громадським транспортом? Що буде проїзди не зайнятого в економіці? Дармоєди. Уже не дармоєди. Ні, уже ж у цій редакції не дармоєди, а не зайняті в економіці. То ж саме тичиться і медицини. Що у поліклініці у одного буде зайнятий, а другий не зайнятий? Ну, то бок, знову ж все ось так от поставлено. З ног на голови. І як гэты механізмы? Гэта адмініструвати гэты дэкрэт знов же буде вельмі, вельмі тяжко. Добра, тады падводзім вынікі. Ну, як наша гутарка уже амаль скончылася. Леонід, ну, скончыўся год 2018. Калі ласка, пожадайте гамельчукам, беларусам, як праваабаронца, пожадайте ім, калі ласка, ось. Пожадайте ім, калі ласка, у 2019 годзе. Ось, як што праваабаронца можа пожадаць беларуса? Я жадаю кожнаму не прызнаваць, не спешацца прызнаваць сваю паразу заўсёды, як можна эфектыўна, як можна больш бараніць свае правы, паважаць сябе, сваіх блізкіх, сваю сям'ю, казаць аб тым, што я чалавек, я маю права. Ну, а калі мы кажам пра той дэкрэт, які прыйдзе ў 19-м годзе ў кожную сям'ю, ратыфікаваны дэкрэт пра дармаедаў, ці як мы тут сказалі, не занятых, я раю не спешацца нікому плаціць тое, што ад нас будзе патрабаваць урад. І разам мы пераможам з надыходзячым Новым годам, шановныя гамельчукі і не толькі. Сябры, сёння ў нас на ток-пляцоўцы медыяпрастора быў праваабаронца, прававы інспектар прафсаюза радыёэлектроннай прамысловасці, адвакат дармаедаў Леонід Цудаленка. І лаўрэат французскай прэміі.